Рыбчанка Марыя. Верш Уладзіміра Дубоўкі, як сінячок да сонца лёту. Быў час, калі агню нідзе на свеце не было ў людзей. І цеплыня ім, і святло, усё ад сонейка ішло. Зімой пакутаваў народ, навокал сцюжа, снег і лёд. Мароз гуляў, як гаспадар, амаль не грэла сонца з хмар. Нагараваўшыся зімой, прыйшлі да думкі ўсе такой: ад сонца б іскрачку адну прынесці ў нашу старану. Тады праскавалі мы агонь і грэліся каля яго. А як бы гэта хто зрабіў, калі не маюць людзі крыл? Пасля надумаліся ўсе: агонь нам птушка прынясе. А птушкі дружна на зямлі у часе тым з людзьмі жылі. Пайшлі да птушак грамадой, сваёй вялікаю бядой. Адказ ад птушак быў такі: «Занадта шлях для нас цяжкі, не паляцім далёка так. Адзін маленечкі сіняк ляцець да сонца згоду даў, чаго ніхто і не чакаў. Вароны ўсе адразу ў крык: «Ты прыкусіў бы лепш язык, не даляцець табе да хмар, загінеш ты, кар, кар». Шкадуюць птушачкі ўсе: «Маленькі вельмі ты сусед, не ашчаслівіш ты людзей, асіраці сваіх дзяцей». А сінячок дае адказ: «Бясспрэчна, я слабей за вас, але агню няма бляжэй, а ён патрэбен для людзей». І паляцеў да сонца так адзін маленечкі сіняк. Ляцеў, ляцеў і прыляцеў, вясёлым голасам запеў, сваім вясёлым спевам тым здзівіў ён сонейка зусім. «Адкуль узяўся ты, сіняк? Не зразумею я ніяк. За ўсе мінулыя вякі мяне ты першы госць такі». Маленькі гэты сонца ў госць і расказаў пра ўсё як ёсць. «Нялёгкі людзі маюць лёс. Мяне прасілі, каб прынёс адну іскрыначку для іх з агнёў пылаючых тваіх. Прыдумаць не магу ніяк, што і сказаць табе, сіняк. Калі агню табе я дам, як занясеш яго людзям? Калі пабачыш ты свой бор, ці сам згарыш, ці твой бор? Ляцець памалу буду я, не спаліць іскарка твая. Ну што ж, сіняк, з табой рабіць? Агонь, як бачыш, сам гарыць. Вазьмі лучынку, прыпалі, нясі, як зможаш, да зямлі». Лучынку ўзяў ад сонца ён, заціснуў дзюбкаю цаўё. Пасля лучынку прыпаліў і паляцеў з ёй да зямлі. Ляцеў, ляцеў і прыляцеў ён да сваіх палескіх дрэў. Ляціць над Прыпяццю ракой, Палессе бачыць пад сабой. Яго вітаюць птушкі ўсе: «Сіняк ляціць, агонь нясе». Вітаюць людзі ўсе яго: «Сіняк ляціць, нясе агонь». Пачуўшы спевы, гоман той, сіняк пачаў ляцець стралой. Агонь узняўся, абхапіў яго ад галавы да крыл. Увесь убор гарыць на ім, закрыў яго адразу дым, але не выпусціў ніяк лучынку з дзюбачкі сіняк. Прынес агонь, аддаў людзям, застаўся хоць без пір'я сам. Пазагараліся кастры, ад іскры полымя гарыць. А сінячок, хоць не памёр, сядзіць галюткі ўвесь без пёр. Сумуюць птушкі навакол. Адзін маленькі пасвіцёл параду даў такую ўсім: «Папёрку мы яму дадзім, для нас не будзе страта ў тым, а бор абновіцца на ім». Адклад не ідзе, на лад не ідзе, адразу памаглі ў бядзе. Здаецца, што адно пяро, а колькі пёр з усіх сяброў. Дапамагчы быў кожны рад, папёрку ўсе сабралі шмат, і абнавіўся зноў убор на сінячку з сяброўскіх пёр. У кожнай птушкі колер свой, зімой бывае і вясной. На той чырвоны, сіні ў той, зялёны, жоўты на другой. Багата колераў на іх, а сінячок сабраў з усіх. Ён сам калісьці сіні быў, пакуль агонь не абпаліў. Не звалі б людзі так, каб іншы колер меў сіняк. Цяпер. Па памяці старой застаўся ўсё ж ён з назвай той. Хоць многа колераў на ім, хоць стаў стракаты ён зусім. Адзін пугач не даў пяра, яшчэ пры гэтым дакараў. Яго я лётаць не прасіў. Узняўся тут страшэнны сквіл на грубіянства і дакор, аж загудзеў зялёны бор. Напалі ўсе на пугача, хто дзюбай б'е, хто з-за пляча, пачаў даводзіць нешта ён, калі ж далі з усіх старон. Схаваўся ціхенька ў карчы, ад злосці керкае, сычыць. Сядзеў да цёмнай ночы там, бо вінаваты быў ён сам. Ад той пары яго нідзе не ўбачыш ты ў ясны дзень. Калі на гнёздах птушкі спяць, тады ён можа вылятаць. Ад старадаўняй той пары такі парадак у бары. А сінячку не дрэнна ў ім, ён не баіцца нават зім. Пагрэцца у зімовы час, ляціць у вёску ён да нас. Яму не страшны тут мароз, агонь ад сонца ён прынёс. Пагрэцца мае права ён, такі парадак з даўніх дзён існуе у нашай старане, і ён ніколі не міне.